Ну і? Без пытанняў, вінаградны. Так. Нумар 3. Виноград, молодчина, далей. А гэты падобны на мульцік. Адчуваецца банан, ананас, апельсин. Поглядим. Нумар 4. Мультик. Мультик? Где мультик? Вы что, без меня вырашили мультик глядеть? Кася, мы... А яшчэ сябрамі называются. Все, я покрыўдзілася. О, салют усім. Добрага ранку. Прабачце, не заўважылі, што праграма пачалася. Так дэгустацыі захапіліся. Бията ўсе сокі адгадала. І яблычны, і манго, і виноградны, і мультик. Кася, мультик – гэта сок мультивітаміны, так што хопіць дзьмуцца. Калі хочаш, можаш і сама паспрабаваць сябе ў ролі дэгустатара. А ў яе не атрымаецца. Что? У мяне не атрымаецца? Яшчэ як атрымаецца? Ну-ну, паглядзім, якія ў цябе здольнасці. Так. Смачны. І гэты смачны. Ну, наш новый дэгустатар. Называй сокі, якія паспытала. Так. Тут быў апельсинавы, тут ананасны, а тут вішневы. Вось. Геніяльна! Нюх у тебе, Касечка, выдатны. Можешь у дэгустатары записываться. Ці ў сабакі. Ой, вельмі смешна. Ты, Кася, хутка ў акварыум ператворышся. Можна будзе рыбак запускаць. Што? Ды я, ты скажы, каб я не дражніўся. Лесик, на самой справе, ты чаму себе так паводзіш? А яна чаму увесь сок выпіла? Я, можа, таксама хацеў свае дэгустатарскія здольнасці праверыць. Ну, просто соки такие смачные. Я не могла спыніцца. А что, дэгустатары не так робят? Не, Кася, дэгустатар пробуюць толькі маленькую лыжачку напою. Во-во, они уливают у себе по целой шклянце. Ну, прабачьте, я ж не ведала. Нічога страшнага. Лесик, а ты ў наступны раз што-небудзь іншае прадэгусціруеш? Можна садавіну ці гародніну. Ага, вітамінчыкі. Здорово, я згодны. А зараз давайте глядзець мультфільм. А цяпер будзем падводзіць вынікі віктарыны па мульціку «Продкі». Будем. Нагадваем, што пытанне для гледачоў было 2. Першае. Хто з дзяцей у мульціку «Продкі» быў старэйшы і наколькі? Правільны адказ на гэтае пытанне такі. Шчапа старэйшы за Лёлю на 3 гадзіны. У Лёлі ж больше кавалак. І я хачу. Малодшым трэба саступаць. Ты за мяне старэйшы на 3 гадзіны. А другое пытанне па мульціку «Продкі» было на уважлівасць. Дзяўчынкам і хлопчыкам неабходна было ўспомніць, колькі бананаў ляжала ў халадзільніку. І бананаў было 4. Малайцы тыя, хто адказаў менавіта так. І пераможцамі віктарыны па мульціку «Продкі» на гэты раз сталі... А давайте называць імёны пераможцаў і адразу малюнкі іх паказваць. Давайте. Паглядзіце, які прыгожы малюнак даслалі нам браты Кур'яновічы з Мінска. Вы, як заўсёды, былі першымі. Кірыл і Міраслаў. А у Насці Бурай з вёскі Жорнаўка Бярэзінскага раёна такія апетытныя бананы. І Шчапа зусім як у мульціку атрымаўся. Малайчына, Настачка. А мне вельмі Лёлі спадабалася, якую намалявала нам Даша Сясіцкая з аграгарадка Калодзішчы Мінскага раёна. І 4 бананы на яе малюнку ляжаць разам з вінаградам, ананасам, вішняй і клубніцай. Былі б яны не намаляванымі, а сапраўднымі, я б іх прадэгусціраваў. І яшчэ адзін малюнак. Даслала нам яго Марыя Зязюля з горада-гарадка Віцебскай вобласці. Паглядзіце, Марыка намалявала усю мультиплікацыйную сям'ю. Лёля і Шчапа чакаюць за сталом, тата нясе ежу, а матуля мые посуд.
Цудоўны малюнак у цябе атрымаўся, Марыя. І ўсе дзяўчынкі і хлопчыкі, малюнкі якіх мы сёння паказалі, становяцца нашымі сённяшнімі пераможцамі. Та-дам! Мы віншуем вас, сябры! І чакайце хуткім часе невялікія прызы ад нас і часопіса «Рюкзачок». А зараз давайте адправімся да фіксікаў. З задавальненнем! Адгадайце загадку. У бацькоў і дзетак усё адзенне з манетак. І вы, сябры, таксама адказвайце. Што вы кажаце? Гэта рыбкі? О, і я думаю, што гэта рыбкі. Правільна, Лесік? Правильно. А вось чаму я загадку такую загадаў? А можа, на рыбалку адправімся? Холодно. Тады ты нас у акварыум запрашаеш схадзіць. Таксама холодно. Ну, мы не ведаем, чаму. У веру не веру гуляць будзем. Я пытанні падрыхтаваў. А пры чым тут рыбкі? Пэўна, пытанні будуць пра рыбак? Нарэшце здагадаліся. Ну што, гатовы на першае пытанне адказваць? Гатовыя! А вы, дзяўчынкі і хлопчыкі? Нашы гледачы самыя разумныя гледачы ў свеце. Яны табе на ўсе пытанні адкажуць. Праўда, сябры? А камп'ютар нам дапамагаць будзе. Толькі думайце хутка, дамовіліся? Ой, задавай ужо сваё першае пытанне. Так, ці верыце вы, што рыбы могуць лятаць? Рыбы лятаць! Яны табе не птушкі, я не веру. А я веру. І Бията дае правільны адказ. Вось, глядзіце. Лятучая рыба прыціскае плаўнікі да бакоў, хутка-хутка размахвае хвастом, а потым вынырвае на вышыню да 7 метраў і ляціць над вадой. Ну і ну! 1-0 на карысць Біяты. Ура! Пытанне другое. Ці верыце вы, што ёсць рыбы, якія ходзяць па зямлі і нават лазяць па дрэвах? Не, я ў гэта не веру. Веру, не веру, веру, не веру, веру, не веру. Што ж адказаць? Кася, мы чакаем. Такога проста не можа быць. Рыбы на тое і рыбы, каб у вадзе плаваць. Не, я таксама не веру. І дарэмна. Слухайце. У прэснаводных вадаёмах Паўднёвай Азіі жыве невялікая рыбка анабас. Яна спакойна можа гуляць на свежым паветры 6-8 гадзін і нават залазіць на дрэвы. Во як! Ну проста дзівосы нейкія. Лік гульні не змяніўся. Усё вырашыць трэцяе і апошняе пытанне. Слухаем. Ці верыце вы, што рыбы могуць размаўляць, як людзі? Не, я не веру. І я... Што вы кажаце? Успомніць мультик? Дзякуй, дзякуй. І твой адказ, Кася, таксама не верыш? Я веру. Рыбкі ў мультиках цудоўна размаўляюць. І гэта правільны адказ. Ура, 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 ура! У нас Бията нічыя. І на такой сяброўскай ноце я прапаную адправіцца ў госці да адных такіх рыбак. Мы згодныя. Паплылі! Вось такі ў нас сёння дабраранак атрымаўся. Спадзяемся, вам з намі не было сумна. Нам з вами ніколечкі. Цудоўнага і вясёлага ўсім дня. Новых сяброў. І новых адкрыццяў. І не забывайцеся, мы як заўсёды сустракаемся зранку. У нашым дабраранку! Не праспіце!